Live. Прывітанне, мае шаноўныя, бачу, што мы пайшлі ўжо ў эфір. Спадзяюся, што пайшлі ў эфір. Прывітанне яшчэ раз. Што мы будзем сёння з вамі рабіць? Мы будзем гуляць у Еўратрак сімулятар. На жаль, на мой вялікі жаль, не атрымалася у мяне не тое, каб зрабіць сюрпрыз. Але, ну, карацей, я хацеў стрыміць новую гульню сёння, якая выйшла сёння, дарэчы. І ўсё было адзначана нібы так, што сёння рэліз, але выдавец чамусьці вырашыў, што выдаваць гульню ў паблік лепей за ўсё у 4 гадзіны апоўдні. Разумееце? Пры гэтым пры ўсім яшчэ і тайм-зону ён узяў брытанскую. Ну, гэтага не было напісана ў Steam, я і учора аплаціў усё, гэтак далей, але, як бачыце, не атрымалася. Карацей, сёння гуляем у Еўратрак. Я ўжо казаў неаднойчы на стрыме, што мы адкрываем мапу. Зараз я займаўся актыўна мапаю Нямецчыны. Узнаўляў тое, што пасля абновы 1.51 пахералі. Як бачыце, усе краіны на 100% зараз, якія былі на 100%. Чакайце, Угоршчына, тут змяніўся парадак, бо была абнова зноў. Угоршчына 10 у мяне, Словаччына 20, Польшча 70 амаль, што Нямецчына 80, а было ў мінулы раз 72. Вось, як кажуць, вынік маёй плённай працы вечаровай. Вось, я набліжаўся вось да гэтага кавалку трасы, але спадзяюся, вы не супраць, мы зараз вось гэты вось кавалачак праедзем, потым перанесемся ў Словаччыну. Што ў нас такое ў Словаччыне? Па-першае, мы там ужо былі, калі выконвалі задачу, я ўжо не памятаю насамрэч якую, у Кошыцы, так, мы везлі тавар. Вось, то бок нам будзе даволі хутка, таму што, глядзіце, дарогаў тут мала. Я лічу, што мы за стрым павінны справіцца. Вось. Але спачатку мы ўсё ж такі паедзем па тых двух кавалачках, якія засталіся паміж Германіяй і, калі не памыляюся, Нідерландамі. Заедзем, так бы мовіць, адзначымся там. Як памыйныя каты памецім гэтую тэрыторыю жоўценькім. Вось, і ўжо пасля паедзем у Словаччыну. Перанесемся. Я толькі не бачу, ці хадавое святло ўключана. Зелёненька, нешта там на прыборнай панелі заўважыў. Вось, так што, карацей, з сюрпрызам прыйдзе пачакаць ажно да аўторка. Вось, у аўторак мы запусцім гэты стрым. Вось, і пачнем нашу новую гульню ўжо стрыміць на поўніцу. Будзем стрыміць, карацей, па аўторках і чацвяргах. Вось, і калі яна будзе доўгая, у чым я не зусім упэўнены, то бок гэта будзе каля 2 стрымы на тыдзень, 2 стрымы... Куды ты, блядь, ляціш, ёбаны рот твой? Цудоўная хамульцу ў гэтай машыны. Карацей, 2 стрымы на тыдзень, прыкладна па 7 гадзінаў на тыдзень, і гэта атрымаецца, ну, мне падаецца, 2, максімум, максімум 3 тыдні, каб прайці сюжэтку вось у той гульні, якую я сабе пазначыў. Прывітанне, Александр. Так і ёсць, Рагнарок. Мне яшчэ былі думкі па фіналцы 16, але з улікам таго, што ў мінулым сваім я па сутнасці ніколі не захапляўся гэтай JRPG,
Вось, і глядзеўшы мувік, які, магчыма, вы памятаеце, выходзіў у нулявых, вось, па фіналцы, то, ну, ён мяне не ўразіў насамрэч. Я не ўпэўнены, што той сусвет з Final Fantasy ён зойдзе мне, па-першае, а праз мяне і ў маёй аўдыторыі. Таму фіналку я вырашыў усё ж такі не брацца за яе. А вось God of War я гуляў, мне яна спадабалася. Даволі прикольная, карацей, гульня была. Мінулая частка. Адзінае, мне не хапіла ўжо цярпення. Оп, разворот. Не хапіла цярпення, каб выканаць усе задачы, якія меліся ў той гульні у мінулай частцы на 100%. Але сюжэтка была вельмі добрая, якасная. До речі, ніяк хутка 4 глядачі у мене з'явилося. Няўжо чакалі? Няўжо засумавалі па мне? За один-то день. До речі, Олександр, відаш, який прикол? Я учора, калі што, гуляў у Євротрак симулятор увечары. Ну, там атрымалася, можа, гадзіна нейка. Але я заўважыў, учора было мікраабнаўленне, якое там, не ведаю, колькі было, там, можа, 100 мегабайт ці што. І калі ты звернеш увагу, ось буду праязджаць паўз гэтую легкавую машыну, з правага боку яна мне застанецца. А на приборнай панелі по цэнтру з'явіцца індыкатор, што ў мяне некая перашкода з правага боку. Вось жоўценька такое хоба, яшчэ і гукавы сігнал таксама маецца, калі музыку выключыць, то будзе яго чуваць. Карацей, вось такую абнову дадалі. Зараз DAF стаў более мадэрновы. Так, хіба што ўсё, тут было толькі 2 кавалкі, правда ж, не? Так, бо гэтае я зрабіў учора, і гэтыя 2 кавалкі зрабіў зараз. Усё, гэта з нямецчынай пакуль што ўсё, гэта я зраблю ўжо асобна. Без вас, як бачыце, увесь захад Германіі я зрабіў. Штутгарт застаўся, о. Яшчэ застаўся Штутгарт, які таксама быў зменены. Гэтую развязку я памятаю, што не рабіў. Ну, зноўку ж, гэта ўсё асобна зрабіў. Так, куды ж тут перанесціся? У Словаччыне, ды ў Кошыцы і перанесціся, чаму б і так, правда? Так, паляцелі ў Кошыцы. Кошыца, дзе ж ты ёсць? Давай сюды, Копенгаген, Кошыца. А у мяне на аўтамабілі нешта здарылася з стаянажым тормозам. Трэба на ста ехаць цяпер разбірацца. А у цябе ёсць што, электронны ці механічны, які ён? Што там магло здарыцца з ім ужо? Электронны, Карацей, у мяне, каля што, сцэнік другі. У яго таксама электрычны гэты вось тормоз, так. І у чым праблема? Усе сцэнікі, яны хварэюць на адну і такую рэч, як мазгі, як лічаць электронікі. Вось, яны, карацей, выходзяць са строю вельмі часта. І у мяне тое самае здарылася на маёй машыне. Вось, але мы абышлі гэтую рэч. Карацей, што зрабіў механік? І ў чым праблема? У тым, што глюк
узнікае, калі здараецца перамена вільготнасці паветра. Так, поедем зараз направо, потом развернемся. Вось, у чым глюк заключаецца? У тым, што на прыборнай панелі з'яўляецца гэты не чэк-энджын, чакае гэтае паведамленне. Я на Reddit чытаў, што можа і мазгі, можа акумулятор пачынае падыхаць. У мяне дакладна мазгі. І што было? У мяне проста з'яўляецца паведамленне на прыборнай панелі, што тыпу ёсць праблема з тормозам стаяначным. Тыпу едзь на СТА, таму што інакш тыпу зупыняйся і нельга тебе працягваць гэты шлях. Ну і даўбе мазгі, карацей, проста. Вырашылася гэтая праблема даволі проста. Адрубаецца, па-першае, у мазгах рэжым летні. Гэта калі машына сама станавілася на стаяначны тормоз пры кожным зупынку. Ну, то бок, не ведаюць, ёсць у цябе такая фіча, тыпу ты проста зупыніўся, выйшаў з машыны, а яна сама такая бжык на тормоз стала. Потым, калі ты сядаеш, заводзішся і пачынаеш рухацца, то яна здымалася з гэтага стаяначнага тормоза. Вось. І была машына пераведзена з звычайнага рэжыму ў зімовы. Вось. І гэта азначае, што проста зараз гэты тормоз трэба зацягваць уручную, проста націскаючы на кнопку. Вось і ўся праблема. Паведамленне знікла, машына сабе адчувае нармалёва. Адзіны мінус, што яна зараз аўтаматычна не становіцца, вось і ўсё. Але, калі уручную паставіш, то аўтаматычна пры пачынанні руху, пры пачатку руху, яна здымаецца, усё як і раней. Пры гэтым, пры ўсім гэтае, карацей, рашэнне, рамонтам гэта назваць нельга, я лічу. Вось, але гэтае рашэнне мне абышлося там, колькі ён узяў? 50 злотых. За гэта ці 60, я дакладна не памятаю, карацей, капейкі. А каб вырашыць праблему з мазгамі, гэта бюджэт 3000 злотых. І пры гэтым гарантыі ніякай няма, што гэтая памылка потым не з'явіцца. Так, чакай, не тут. Уезд не тут. А, дарэчы, акумулятор на твоей машине, ён стары ўжо ці не? З 5 гадоў. Ну, калі фірма
ці якасць, лепей казаць, якасць акумулятора раўно, то, канечне, ён мог ужо адысці. Так, куды далей падацца? Трэба вось гэты кавалачак заехаць. Я памятаю, просто на свае машыны ставіў звычайна такое нешта падобнае на варта ці варту. Просто я ніводнага разу не памятаю, калі б я замяняў на варту, дарэчы, то каб узнікалі нейкія праблемы. Хоць калі-небудзь. Што з пускам рухавіка, што з эксплуатацыяй потым. Таму лічу, што укласціся ў добрую акумулятарную батарэю гэта заўсёды акупаецца з цягам часу. Бо апошні раз купляў якую... гэта я яшчэ на Citroёна свайго купляў. Валера, слухай, ужо гадоў, напэўна, 10 прайшло. Вось, Citroёна ўжо няма ў жывых, дарэчы. Але праблем з акумулятарам не было. Я ад яго пазбавіўся 2 гады таму. Не 2 гады, чакай, гэта ж было гэтай зімою. У снежні, о. Гэта ж было ў мінулым годзе, у снежні. Люблін кошыцы. 500 злотых акумулятора на Allegro не так і шмат. Ну, дарэчы, значна больш, чым у Беларусі, бо я кажу, апошні раз я купляў варту, яна мне абышлася ў 170 рублёў. Я ўжо не памятаю, слухай, курс каля 100 даляраў. Але я табе не скажу, на колькі ампераў ён быў, я ўжо забыўся. А так 500 злотых усё ж такі, калі добрая батарэя, то не шмат насамрэч. Я звычайна, калі такія часткі купляю, звычайна разлічваю іх проста на гадавую амартызацыю, не як так. Бо калі добры акумулятар, я дакладна ведаю, што яго хопіць на 7 гадоў як мінімум, а то і больш. Як у выпадку, ось, напрыклад, з Citroёна варта адпрацавала амаль 10 год. Вось, і вось і лічы, што гэта на кожны год там атрымліваецца, груба кажучы, по 50 злотых. Не так ужо і шмат. Так, давайте далей глядзець. Тут праехалі, там мяжа, ўсё нармалёва з мяжой, так, нічога не будзе. Дарэчы, потым будзем, калі... Ой, бля, мы тут прапусціў, добра. Трэба вяртацца ў Кошыцы, ехаць туды.
Будзем калі скончваць, я падсумую усе праблемы, якія з'явіліся пры выкананні вось гэтай задачы Pathfinder. Как кошыцца 8. Таму што былі некаторыя такія асаблівасці, якія будуць цікавыя людзям. Напрыклад, адкрываеш мапу ў якой-небудзь краіне, а там завісае недзе паўадсоткі ці 10%, ці 100%, напрыклад, адсотка. Вось ідзе што шукаць, незразумела. Вось, я ўсё ўжо ведаю. Дзе гэтыя кавалкі знаходзяцца, у мяне, па крайней меры, 2 разы такое было. У Аўстрыі і у Францыі, дарэчы. Што павісала. Можа, нешта з'явіцца тут у Славаччыне ці в Угоршчыне, паглядзім. To była miła przejażdżka. Так, добра, зараз паедзем налево па гэтай дарозе. Наколькі я памятаю, она ідзе ўздоўж мяжы. Так, трэба паглядзець, каб больш акуратней ўсё зрабіць. Уздоўж мяжы ідзе, потым трэба будзе налево развярнуцца. Сюды пытанне уверх ці сюды ехаць. Нейкая бандзька быстрыца. Што за яна? Ці лепей кола? О, вось так лепей зрабіць, вось так. Праехаць па коле. Правда, потым перанесціся сюды, вось закрыць гэтую мапу. Сюды, вось так. Сюды. Перанесціся ў Браціславу і скончыць вось так. Вось так і зрабіў. Быстрыца. Прикольная назоў для мястэчка. Так. Адзначыўся, добра. Прыемна, калі не трэба табе заязджаць на гэтую паліўную станцыю, каб яго адзначыць. Менш круціцца. Краявід прыгожы, дарэчы, у Славаччыне я не ведаў. Чамусь спадавалася, што там павінна быць менш гэтых гор ды ўзгоркаў. Слухайце, а Славаччына, яна ж каля Карпатаў, правда, не? Ці там ужо бліжэй да Альпаў. Так, я спадзяюся, сюды не трэба заязджаць будзе.
Не, падобна на тое, што не трэба. Толькі сіняе, шэрага няма, добра. Поехали далей. Can you feel it wrapped around your soul with no control? You can't breathe when you're drowning underwater. Чекай, що там такое? So much water. Не, вось гэты размытыя тэкстуры. Нейкі замак паглядзець нельга. Халтура. Джон Дір. Хутка, до речі, виходить фармінг-симулятор. Буду робити відосики по ёй так само. Так, я зараз тільки зауважу, що у нас уже стаміни-то мало засталося. Треба поглядіти, де нам зупинитися буде. Потрібно, каб відпочити. Так. Это мы еще проходим, проезжаем сюда. За межою. За межою есть. Так, треба отзначить у голове своей. Ось тут можем. Ось тут будем вертаться сюда. В это местечко можем так само, крутей. Будь спокойно, все добро. До речі, шановні глядачі, нас то вже більш за 100. Учора я казав, що напевно буде 100. Ось яна, 100, 101 увечері здарилася. То бок на гэтых виходних буду здимати відео на конт розіграшу, який буде проходити. Ну, я лічу так у наступну п'ятницю ми будемо робити його. Ось, по всіх умовах, по всім, що треба буде зробити. Там докладно буде тільки коментар від вас потребуватися під гэтым відео. Ну і проголосувати у суполці каналу на пості. Усё, каб розібратися, що як робити. І у наступну п'ятницю розіграємо 100 першую. Едуць, бляха, гэтыя менты нікуды не спяшаюцца. Давай трохі дадзім газу.
Да, разумею. Я порушальник, все такое. Блядь, твою мать, ёбаный рот твоей. О, как тебе распёрло. Гэта калі што зараз машына рухавіком хамавала. Чаму хамавала? Таму што я не зняўся з гэтага, бляха, круиз-кантролю. Вось. А не ведаю, як у рэале. Каб быў Алексей, ён бы нам дапамог. А так, можа, і не дзеецца, таму што ў звычайных машынах так не дзеецца. Калі ты абганяеш кагосьці, і нават калі ў цябе ўключаны круиз-кантроль, то потым, адпускаючы акселератар, машына не хамуе, яна проста едзе накатам, пакуль не дойдзе да ўзроўню хуткасці, якую ты пазначыў. А тут не так працуе гэта. Так, нам лепш за ўсё даехаць да зоны адпачынку, там развярнуцца. Бо зона адпачынку дакладна знаходзіцца на тэрыторыі Вугоршчыны. І нам... Не бачу. І нам лепш за ўсё праехаць трошкі далей за мяжу, таму што інакш можа і не залічыцца усе гэтыя метры Словаччыны. Такое бывае ў гэтай гульні. Даволі хутка было. Да ёб твою мать, блядь, ты заенчыў. Гэта калі што не я, гэта проста алгарытмы такія ў гульні. Яна вырашыла чамусьці, што рухавік занадта пашкоджаны, трэба яго заглушыць. А калі яна яго глушыць, зноўку машына хамуе рухавіком. Пярэднія колы блакуюцца, і мы ляцім проста у бок. Ой-ой-ой. Ці то яна занадта рэалістычна, ці то херня нейкая. Прывітанне, шаноўныя, бачу 6 гледашоў, гэта вельмі прыемна. Так. Запыніцца, заправіцца, ехаць далей. Як далей? У сэнсе адваротным шляхам, нам трэба вяртацца ў Словаччыну. Бо мы ўжо ў Вугоршчыне. Там нема? Добра. Давай, что ты? Ледь ворушишься. Да, вот заехать в автосервис в этом городе. Быстроца. Адрамонтоваться. Я так разумею, там мы перенашуем. Хіба што там мы адпачнем. Так, зараз 11 гадзіна, 12 гадзіна лише. То бок, калі мы доедем, будзе дакладна ўжо апоўдні. Карацей, мы выедем уже з гэтага гораду з Быстрыцы ўвечара. Сцямнее. Не люблю ў цемраве гэтай катацца.
Хоць ты 2 раза кладзеся спаць. Слухайце, а гэта выйсце. Калі яшчэ сам гуляеш увечары, ды ноччу можна так пакатацца? То бок, каб карцінка была змрочная. А тут лепш настрой, мне падаецца. Каб было светла. Сустрэць світанак, правесці сонца за гарызонт. Всё гэта так. Цікава, чаму гэта сланечнік расце за плотам нейкім? Гэта што, нейкі генна мадыфікаваны сланечнік? Ён спрабуе збегчы? Ух, якая гора. А ну, чакай. Дай паглядзець на цябе. Не. Я б сказаў, не гора, просто пагорак. О, цудоўная тэкстура, бачыце? Клас. Свае нюансы рухавіку Еўротрэк сімулятара. Вітаю, Нюта, цябе вітаю. Як твоя справа сёння? Да халеры працы ці менш стала? Моя справа супер, бачиш, мы по Словаччине катаемся. Ідзе даволі хутка, так што сёння хіба што будзе стрым каротенькім. Мы толькі Словаччину закрыем і ўсё на гэтым. Мне падаецца, не варта іх абганяць, бо зараз будзе скрыжаванне направа ў горад. Вон жа ж ён горад. Мы каля яго тут ездзім. Так, лепш спраўдзіць, ці варта ехаць туды, ці вось тут. Напэўна, тут. Ведаеце, я тут зупынюся, адпачнем, потым паедзем у горад. Бо мы ўжо пачырванеўшы, лепей адпачыць. Чыгунка злева? Так, адпачываем. 9 гадзіна вечара. А давайте мы лепш яшчэ раз паспім, прачнемся раніцаю. О, 6 гадзіна раніцы, супер. Всё будзе бачна. Мы спакойна сабе паедзем у горад. Так, ось такі больш-менш нескладаны, але ўсё ж такі могуць быць. Дзякуй Богу, хто табе прыдумаў, ты малайчына проста. Толькі заязджаеш на гэтае скрыжаванне, яно адразу становіцца жоўценькім. Божа, зэканоміў мне гадзіну часу.
Некий костел там можна сфоткать. Не то як можна, а треба. Банська Бистриця. Так, что за костел? Историчный центр просто. Ну, такое. Вас вітає Банська Бистриця. Ми так само тебе вітаємо. Не ведаю, як ти перекладаєшся, але виглядає доволі приємно. Мы у своем гараже еще ніколи не были. Первый раз тут. Так, потиху, потроху. Усё жовтеє. Bet you never know. Say we have the power, but there's things we touch the road. Tell them say we ready, clip them on the cut she load. Shall know say we no regular. Anything we ready for. Так. Bet you never know. Nah, go take no talk, I beg no pardon, that's for sure. Bet you never know. Bet you never know. We are like the badness. We are like the globe. Bet you never know. О, бачу, там ремонтна майстерня. Давайте туди одразу зазирнем. Потім вернемося ось на эту вулицю. Так. Отдел вход. Bet you never know. Say we have the power, but there's things we touch the road. Tell them say we ready, clip them on the cut she load. Shall know say we no regular. Anything we ready for. Bet you never know. Bet you never know. Nah, go take А що нам, кабанам, як кажуть? Поїхали на червоний. Що вони нам зроблять, правда, ні? Тут легше розвернутися все ж таки. Хлопче. Так, ну що, залишилася одна дорога тільки в цьому містечку. Так. Готель хіба що там. І все. І ми поїдемо далі. Ось так, готово.
До речі, ви звернули увагу, що з апошніх стріму на одометр з'явилося додаткове 6000 кілометрів. Я лічу, што не. Але спадзяюся, гэта інфармацыя была для вас каштоўная. Так, вяртаемся ў Кошыцы. Адразу трэба спраўдзіць, ёсць там нейкая на поўнач дарога ці не. Ёсць, дарэчы, ёсць. Потым ці зараз потым. Напэўна, лепей потым. Зараз павернем направа і да самай Кошыцы. У меня часам бывае адчуванне, ведаеце, якое? Я тут па гэтых дарогах на Евротрак сімулятары лётаю. Нешта я засумаваў па Need for Speed. На гэтых, як іх, прасах. Во. Па-беларуску прасы будуць па дарогах палётаць. Аўтобус, зупыніся. Ты занадта хуткі. Я за цябе рызыкую. Вось так. Ура! Атрымалася. Едем направо. Што прыйдзецца яшчэ раз абганяць гэты самы аўтобус. О, цікава, там нейкі горад уперадзе, а на мапе гэтага няма. А як так, хлопцы? Бачыце? Вуліцы ёсць, дамы ёсць, а горада няма. Чувак, ну мы доўга будзем стаяць, ну... Куды ён паварочваў? Яго паваротнікі не ўключаны. Можа аб'ехаць яго? Не. Я памятаю, што калі ездзіць вось так па гэтых тратуарах, то прыйдзецца там... Можна атрымаць адразу некалькі адсуткі. Ён направа паварочваў, ну ты разумееш. Сядзеў нешта ў носе калупаўся. Пашкоджанне. Калі наязджаеце на тратуар, атрымліваецца пашкоджанне чамусьці. Не ведаю, чым гэта можа быць выклікана, проста можа скрыпты і гэтак далей, але... Вось такое паперэджанне. Калі яно будзе вам карысна, то карыстайцеся, калі ласка.
з іншого боку не хочу так лететь. Зараз крутий поворот. Ой. Заглядівся на гелікоптер гати. Пригожа тут, слухайте. Горы, все такі справи. О, яшчэ один замок. А ну-ка бліжэй да яго пад'едзем. Цікаво, ці ён будзе адмаляваны. Так, дарога ідзе улева. Трэба паглядзець. Ці зноўку нейкая мыла. Ну, лепш, чым папярэдні. Стоп. О, вось так вось. Ты сходила ў краму, тёпленькая на дворе казка. Ну, добре, калі так. Хаця мне зараз бачу, што піша вінда, што 19 градусаў толькі. Не сказаць бы, што і цёпла. Так, нешта вы марудзіце, хлопцы. Давайте неяк так вось робім. Сонечна, ну толькі што, калі не перашкаджае воблака нейкае, то ўсё цяпло акумулюеш на сабе. Ёб твою мать. Так. Я не заўважыў, колькі ў мяне пашкоджанняў. Бо гледзячы зараз на мадэльку машынкі з правага боку, дзе індыкацыя, там ніякіх пашкоджанняў няма. Як так? Не атрымалася Need for Speed. Няма аблокаў. Ну, супер. А чаго ты зранку пайшла ўвогуле ў краму? Ты ж толькі што папіла гарбаты, паснедала ў хаце. Бляха-муха. Вось так, вось тут раздзеленая траса. Шаша, прабачце. Трэба будзе павярнуцца сюды на гэты кавалак.
Так, я бачу, тут ужо ўперадзе жоўтая, гэта кошыца, праўда ж? Праўда ж, трэба будзе павярнуць назад і вось сюды на гэта вось кавалачак дарогі заехаць. Потым часу не будзе, Антон паедзе вырашаць пільныя справы. А гэта тыпу за абедам ты хадзіла ўжо сабе. Так, паціху патроху, бо мы ведаем, што гэтая гульня не церпіць хуткасці. Так, слухайце, мы нават палову стаміны не згубілі, а ўжо ў кошыцы павярнуліся. Все даволі хутка. Ага. Зразумела. Зразумела. Так, вось он гэты кавалачак. І давай, яшчэ трошачкі. Яшчэ, бляха. Хто так малюе, а? Такімі дробязнымі кавалкамі. Дзе мы тут? Што мы тут увогуле? Так, гэта мы зачынілі, тут праехалі, все праехалі. Трэба вяртацца у Баньска-Быстрыца. Вяртаемся у Баньску-Быстрыцу. Бирмингем, Белосток, Брюссель, Бремен, Братислава. Во, Б, Быстрица. Готово. Так, і треба поставити собі метку. Ось сюди. Do dzieła. Что, нема никого слева? Поехали.
Дача. Скуль взяўся гэты прычэп цікавы. А тут за парушэнне правы не забіраюць? Ня. Максимум табе выпішуць мандат нейкі і ўсё. А так, ты вольная птушка. Рабі, што хочаш. Тут жа ж увогуле, дарэчы, правоў-то няма. Ты ж іх не атрымліваеш у пачатку гульні. Просто з'яўляешся ў ёй і едзеш адразу, выконваеш задачу нейкую. Я, слухай, нешта ўзгадаў. Мой старэйшы паглядзеў, як я гуляю, калі я толькі набыў яе гэтае вось вясною. Ты не памятаю, ці ў сакавіку, ці ў красавіку, хіба што ў сакавіку. Мой малы паглядзеў крас і кажа, давай я паспрабую. Я ухапіла роўна на адную задачу, бо ён калі даехаў да мэты, ну то бок давёз груз, ён узяў сабе паркаванне самае цяжкае, тыпу трэба было задам станавіцца там. Ён заваліў усё, пашкодзіў і прычэп, пашкодзіў цягач. Халера ясна. Слухайце, злева таксама замак неблагі. А ну, сюды. Ну, блін, ну маглі б уже намаляваць, ну, хлопцы. Ой. Ну, як так? Так, давай хотя б церкву откроем. Няўжо так цяжка? Вы ж перапрацоўвалі гэтую чакай, яны Швайцарыю перапрацоўвалі, а не Словаччыну. Ты аблытая. Карацей, пасля такой паркоўкі малы кінуў. Не падыходзіў да гульні яшчэ, напэўна, месяцы 3. Бо занадта моцна быў расчараваны ў сваіх здольнасцях. Так, можам уже там недзе па Польшчы едзем, не? Так, трэба праехаць вось сюды. Зона адпачынку, лічу, што мяжа. Я праехаў нават трохі далей, ведаеце, ну там, напрыклад, можа якіх метраў 300 за апалюваную станцыю. Так, заварочваем сюды, каб адзначыцца. Хоп. Цікава, што толькі калёсы крочаць праз гэты вось парог, ён адразу прапануе табе выключыць рухавік. Што, можна так пераначаваць было б з ракай на звонку. Так, добра, мы лічы, што па гульнявых гэтых прынцыпах мы ўжо ў Польшчы. Але яшчэ вось так, яшчэ раз. І вось так, добра, усё, хопіць. Будзем паварочваць. Вось куды ты аб'язджаеш мяне, а?
Яшчэ адзін. Ось ты вось дурань нейкі, га? Ну хто табе пытаў пра гэта? На што ты гэтак робіш? Давай, давай, выязджай. Все, поехали назад. Даволі хутка атрымліваецца пакуль што, бачыце, у нас засталося зусім нічога. То бок мы тут праедзем, заедзем у гэты кавалак, потым сюды. Вось сюды. Потым перанесемся ў Браціславу і вось так паедзем. Тра-та-та-та-тра і гатова. No, it's not a Benz, it's a starship. But to leave a dent in the galaxy. Echo through the hills and the valleys. I'll forever walk with heat. Style is so current till it's shocking. Been around the end so you can't escape. No, you're not to guess who the dawn is. Have to make a mark in deepest target. Hold up. Me don't tell them I'm all on top. Hold up. Me don't tell them I'm all on top. So we do it now. Action over words. Understand? Цікаво, там древи з'являються, зникають. Like walking when the young dog and walking. Now miss me aim for the target. Problems know you don't want it. Make money, make moves, left carnage. Without a warning, still out performing. Action me I deal with charging. Me don't tell them I know long talking. Style is so current till it's shocking. Ти ж куди ж ти, блядь, летиш ти, господи? Угу. Хутка буде треба партки міняти. Hold up. Me don't tell them I know long talk. Така дзіўная рэчка нейкая. Не выглядае яна на гэтую, на сапраўдную. Me don't tell them I know long talk. It's a starship. Gone somewhere and dyed my hair now. Wanna be alone. It's much too barren.
Опс. Так, сюди. Так, это мы наближаемся до развязки, которая короля Братиславы, не? Нет. Это перша развязка, направо треба. Там доволі коротко. Так, цікаво, як це. Добре. Люблю такі розв'язки. Так, тишей. Воу. Так. Зараз тут повинна бути ось вона. Тут розвернемося. Давай, крути. Так, вертаемся на шашу. Вельми дивно генеруються гори, бачите? Да. Гульня розкривається з нешаканих боков. Зараз усе добре з горами, ні? Подається, що так, бо ми типу ближей до їх стали, а до этого, конечно, малювалися як хотіли собі. ВРВ. О, боже. Ось гэта ў яго музон лупіць з добрага шляху. Дзякуй табе. Што, занадта гучна ці што? Это ж лёгка змяніць 2 секунды і ўсё будзе добра. А, ўсё добра. Ну і добра. Калі добра, то добра. Драйвово. Як у тебе справи, Дереша? Моцно зайняти сьогодні? Багато справ.
Разумею, у такім випадку я не розумію, що ти тільки робиш тут. Калі багато. О, бляха, напереді яшчэ зона адпачынку. На завтра у нас усё як дамовіліся ці не? Увечары стрымім. Так. Тут ёсць паласа, добра. Ой, што ты робіш? Ты паглядзі на гэта. Я толькі заехаў сюды, ён усё жоўтенькім зрабіў. Так, падчас ланчу за што прывітаць? А, у тебя ланч зараз. Ну то смачна есці. Увечары стрымім. Добра. Дамовіліся. Так, мы ўжо хутка стомленасць сваю запоўнім усё. Трэба паглядзець, што ў нас там наперадзе. Так, мы адсюль паварочваем направа, не налево, направа. Там будзе заправка яшчэ, добра. Вось менавіта на той заправцы мы і адпачнем. Я тут маю на ўвазе. Магчыма, калі нам хопіць яшчэ станіны, то мы даедзем і сюды, перанесемся адразу вось сюды, ў Браціславу, пераначуем на сваім гаражы, і потым, як пачнемся, будзем адкрываць тут. Так, і паедзем. Бля, вось тут яшчэ ёсць. А, я не заўважыў адразу. Трэба будзе сюды прыехаць, тэлепартануцца, і потым ужо вось так скончыць гэты шлях. Так, тут. Наверх. Угу. А што гэта за мястэчка такое прыгожае, праз якое мы праязджаем, яго зноўку няма на мапе? Брно. Не, Брно направо. Гэта проста знак. Класна, слухайце, выглядае ўсё гэта. О, не, дождь починається. Ей, холера, бляха, муха.
Чаму ругаешся, запытаецеся вы? Да таму што калі дождж ідзе, нельга лётаць, як я лётаю. Абмежаванне 80, я лячу 100. Разумееце, то бок калі так рабіць, то апынешся адразу ці то на збочыне дарогі, ці вось у плоце гэтым, які лімітуе. А гэта пашкоджанне, гэта адразу праблемы і ўсё астатняе. Прыйдзецца ехаць акуратна, а гэта азначае губляць час. Шыць. Так, пачырванелі. Давайте зараз до зоны адпачынку даедзем і адпачнем. Потым скончым ужо тут гэты кавалак. Так, не спаць. Расплюшчвай вочы, давай, вон ужо на мапе бачна. Сіняя зона, зараз мы даедзем да яе. Дзе яно тут з правага боку? Так. Все. Кладемся спаць. Зараз прачнемся увечары. Лічу, што ў нашай 2 гадзіны ночы. А можна яшчэ паспаць? Можна. Супер. Піл Дімов, привітання. Щось воді дуже швидко втомлюється. Вітаю. Декілька днів тому попався канал в рекомендаціях, дивлюсь твоє проходження сюжету до Long Dark. Дякую тобі велике. Дякую. Потім будемо стрімити 5-ю частку, як коли яна вийде. І коли аудиторія зойде, коли на гэтых стримах підтримається, то будемо виживачні, які стрімять на типу на величезній складаності. Валера, я не бачу ліхтаров. Ось запаліліся. Вось. Ці там, ти ж напевно ведаєш, що виходило апошнє обновлення, і там додали невероятну складаність, яка називається Пакути. Вось. Мне цікаво, колькі я з своїми навичками притягнув ось на такой складаності. Ці удасться увогуле прожити хоча б 100 днів. П'яту частину сюжету. А ти увогуле сам проходив? Сам проходив ось сюжетку эту до Long Dark? Ти тільки глядиш на стримах, не на стримах, на відео. Треба спробувати. А, ти про складаність, це отказ. А про сюжетку сам проходив, бо мене цікавить, чи ти бачив концовку ось менавіта гэтай глави, 3. Так, снова некий стрит.
Так, і там зусім дробязны кавалак застаўся, так? Так, лічу, што метраў 100. Праходзіў якраз да трэцяй, чацвёртую лень было пачынаць. Дарэчы, ось пасля трэцяй частцы, калі я праходзіў чацвёртую ўжо, было нават расчараванне, але зараз я разумею, што каштоўнасць чацвёртай частцы, яна не ў тым, што нейкая там канцоўка не такая уражваючая, як у трэцяй, а менавіта ў кантэксце. Там, ну, такія даволі дэталі былі даволі жудасныя. Давай так, крыцей, калі буду праходзіць, то зверну увагу на гэта. Так, браты, слова. Сюды. Так, я там бачыў, на поўдні у нас былі нейкія. Так. Так. Поехали на поўдзень. Потом мы все равно будем вертаться у Братиславу, каб открыть это все дороги. Каб не гублять час, маецца на увазе. Ну и такая, карацей, чацвёртая частка, яна ў параўнанні з трэцяю, ну, слабейшая. Вось, тым не менш, даволі важны этап такі, які трэба будзе прайсці. Я так разумею, неяк усё ж таки будзе звязана моцна з пятаю часцінаю. Усё ж таки, ну ж, у пятай часціне я чакаю, што яны паяднаюцца, Астрид з Маккензі. І неяк атрымаюць нейкія хоць адказы на пытанні, якія ўзнікаюць па хады сюжэткі. Так, чакай, зараз паверну, прачытаю, што напісаў. Бо я бачу тут... Блядь, вось з-за гэтых паваротаў і дажджу заносіць пачынае. Не трымае дарогу ўвогуле. Цягаць жа гэта. Trzymaj się lewej strony, a następnie Все ж таки трапіў яго. Так, добра. Тут роўная дарога. Там у чацвёртай за Маккензі граць. Так, сапраўды. На чорнай скале, правільна. Так вона завецца. Так, ты правы, абсалютна. Яго вось другая часціна скончылася на тым, што яго злавіў гэты вось злачынца, які адабраў яго валізку, якая належала Астрид. І ён яго вырубіў сякераю. Я калі праходзіў першыню, то я палічыў, што яго забілі. Насамрэч. Вось, але чацвёртая часціна пачынаецца з таго, што ён ось на гэтай чорнай скале. Ён у вязніцы знаходзіцца. Так, гэта мяжа з узгоршанай, трэба праехаць трохі далей. Калі што, павернемся з ракаю ўперад. Так, раз. І давай другі, Мало, яшчэ давай. О, добра. Гэтага выстачыць, паехалі назад. Адразу растлумачу, чаму я еду назад, таму што бачыце, парэнчы гэта, якія абмяжоўваюць пасы,
накірунку, яны даволі доўга будуць ісці. Мне гэта не патрэбна. Там быў прамежак, дзе можна было пераскочыць на суседні пас. Я гэта і раблю. Вось тут. Так, давай, хлопчик, проезжай, а мы вось сюда. Глядзіш стрым, набыў сабе Евротрак, давно хацеў, у прынцыпе, а там якраз зніжкі ў Steam 0.24. Халера, а ты б дэмку скачаў спачатку. Дэмка ж яна бясплатная на 5 гадзінаў. То бок 5 гадзінаў пакатаць і гэтак далей. Адзінае толькі, калі ты ўжо катаў, ведаеш, што дакладна табе падабаецца, то ў такім выпадку так. Мне вельмі падабаецца гэтая гульня, асабліва вось якую працаваная гэтая трэсіроўка прамянёў, так, на відэа з сваім рухавіком, проста выдатна. Вось, і мы патлумачу, магчыма, ты проста не разумееш, што тут адбываецца зараз. Мы ездзім на машыне без прычэпу. Мы проста адкрываем мапу. Бо ёсць такое дасягненне, агульная мэта вось гэтых стрымоў, каб атрымаць 87 з 87 дасягненняў, якія маюцца ў Steam. Браты, слава. Так, на бягучы момант я выконваю Pathfinder. Яно адно з найскладанейшых, тому што трэба адкрыць мапу на 100%. А гэта, на жаль, для мяне азначае, бачыш, зараз мы на 90-69 адкрыта. Мы знаходзімся ў Славаччыне. Ну, тут зусім трошки засталося, мабыць, паўгадзіны мы будзем ужо скончваць. Усё астатняе я раблю па-за стрымамі. Вось. Ну, карацей, вось такія справы. То бок, вось гэтай хернёй я займаюся зараз. У асноўным я хацеў гэтым займацца па-за стрымам, але, на жаль, рэлізеры, яны падклалі свінню, рэлізеры God of War, і яны даюць доступ еўрапейцам па UK Time ажно ў 4 гадзіны па апоўдні. То бок, ну, чакаць да халеры, таму я вырашыў стрыміць усё ж такі Евротрак сёння, а не God of War. Мне падабаецца такі геймплей, гадзін 200 ў SnowRunner на PS4 зразумеў цябе. Хаця насамрэч, слухай, вось дзіўна, у маім выпадку дзіўна, ведаеш што? Што вось ёсць ВРВ, так, ён заўтра, калі што, будзе са мной стрыміць SnowRunner таксама. Вось, і яму таксама і Евротрак падабаецца, SnowRunner падабаецца, MudRunner, усе вось гэтыя вось. А мне з усяго гэтага толькі Евротрак. То бок SnowRunner, ну, соу-соу. Так я пацаніў, што не фанат. А вось Евротрак не ведаю як, але зачапіў паскуда, не адпускае. У мяне ўжо накатаны каля 400 гадзінаў. А выканана, як ты бачыш, меней за палову дасягненняў. То бок наперадзе яшчэ, да, халера. Усяго. У мяне такое адчуванне, што вось, напрыклад, у старэйшага сына ён там у Раст завісае, усё лета гуляў, і колькі там за вясну і лета ён нагуляў 1000 гадзінаў. То у мяне плюс-мінус будзе тое самае з Евротрак сімулятара па выніку. Александр за 400 гадзін мог бы ўжо падумаць пра тое, каб руль купіць. Не, я сквапны, Александр, прабач. Я вельмі сквапная пашвара. Тут не трапіў ты. Я думаў, я вельмі люблю, калі што сімулятар. Вось, каб табе патлумачыць, я ўвогуле... Давай так, каб разумеў за маё жыццё-быццё, ой, я маю свой камп'ютар асабісты. Ну, больш ніхто за ім не сядзеў. З... Колькі мне было гадоў? 21 года. Мне было 21. Вось тады з'явіўся. І калі што, да гэтага часу я на камп'ютарах сваіх сяброў, сваякоў
і все такое, прайшоў усе часткі НФСа, то бок уяві сабе, тады скончылася ўсё на Most Wanted, так, Black Edition выйшла ў той час прыблізна. І вось усе часткі, якія былі, то бок я ўзе-то прайшоў. Потым я яшчэ згарэў, калі гуляў у Colin McRae 2004. Просто найверагоднейшая ў той час была гульня. Я каб табе даць уражанне, наколькі я ў гэтай гульні завісаў, я прайшоў усе гонкі, якія там маюцца, усіх класаў, нават з заднім прывадам. Найбольш складаныя, тыпу Селіка, тыпу Страта Слянча была там, ну, чэмпіянаты на залаты вынік. Халера, я ўжо не памятаю, колькі гэта ў мяне часу спатрэбілася, я памятаю, што нават ноччу гуляў. Настолькі завісаў. То бок, ужо тады я думаў пра стырно, каб набыць сабе стырно. Вось, але потым, ведаш, неяк адпусціла. Не ведаю чаму. НФС я яшчэ праходжу. Бачыш, вось зараз Еўратрак, старею, халера. Напэўна, гэта старасць набліжаецца. Вось. Ну, але вось так. Таму на зараз я не бачу нейкай вялікай патрэбы ў тым, каб стырно купляць, бо мне падаецца, трэба гуляць на ўзроўні хаця б формульнай. То бок купіць сабе формулу 25 і 24, каб патрэбна было стырно і гуляць. Дарэчы, у формулу 2008-2010 я таксама гуляў. І вельмі доўга гуляў. Чакай, чытаю, што там. У SnowRunner класна пад піва з сябрамі, асабліва другога літра. Прыкалісты, малайцы. Дарэчы, Філ, вось тут ты трапіў у дзесятку. Мне ў SnowRunner вельмі падабаецца гуляць, але разам з кімсьці. Вось зараз гуляю з ВРВ. Вось толькі так. Можна і пагутарыць, паржаць, перакуліцца пару разоў у тым ліку на кране. У нас такое было. Ну, карацей. Гэтая гульня, яна сапраўды нібы загостраная на тое, каб гуляць у нейкім кааператыве. Мне падаецца. Так, я хоць туды еду, а то балакаю з вамі. Так, я туды еду. Усё, гэта, слухайце, апошняя шаша. Потым спраўдзім, ці 100% будзе. Таксама думаў купляць стырно, але я пака не гатовы за толькі грошы аддаць. Фактычна, Філ, тое самае ўражанне. Чаму мне такое самае ўражанне? Таму што я свой час, калі толькі скончыў навучанне ў магістратуры, я пайшоў працаваць у гандлёвую сетку, такая на Беларусі была, можа і зараз ёсць, я не ведаю, 5-й элемент. І я там працаваў 2 гады. Я пераспрабаваў усе стырно, якое там было электроннае, і адказна табе кажу, што толькі самае найкаштоўнае, самае дарагое было вартае, каб купіць. Пры гэтым мне столькі грошай не было, каб яго купіць. Усё астатняе такое лайно, што проста жудасць нейкая. Александр, я роль купіў з таго, як паспрабаваў Dirt Rally 2.0. Мне не пайшла, я на клавіатуры не змог я гуляць. А потым заліп у Gran Turismo Sport, Gran Turismo 7. Пасля гэтых гульняў на НФС глядзець не магу. Ёсць такое сапраўды. А ад НФСу ажно, прыйдзецца назад ехаць. Чакай. Тут кавалак. Так, не хачу. Зробім вось так. Там быў прамежак, я бачу. Вось ён. Да гэтага яшчэ дадай, што і НФС, насамрэч, ён стаў такім ніякім, давай так. Апошнюю частку, якую я прайшоў цалкам, гэта быў карбон, мне падаецца.
Вот, хіт, ось хіт докладний. Я пам'ятаю, що я тільки глядів стріми у чоловіка, на якого так само вже давно підписаний. Так. Я вже підперли, поїхали. Ось, а карбон я проходив. Ну і сапраўды на гэтых прасіках катацца, ну, такое себе ўражанне насамрэч. Пасля раллі яно дакладна мне не заходзіць. Вось пасля формулы яшчэ было нейкае жаданне гуляць, а вось раллі дакладна адбівала. Бля, вы сур'ёзна? Ах ты паскуда. Так. Едем назад у той промежек. Добре, будем ведаць, што лепш так рабіць, а не катацца кругалями. А апошняя была Most Wanted у цябе. А ты маеш на ўвазе Most Wanted класічная трэцяя часціна гэта андэграунда з Black Edition, так? Дзе Бэха 46 хіба што кузов. Кузов быў, правильно? Бо я памятаю, што Most Wanted яшчэ выходзіла нейкая там частка трошки... А, не, гэта Hot Pursuit выходзіў. Пасля Most Wanted яшчэ. Black Edition, так. Ну, даўно, карацей, ты гуляў. Это вельмі доўга, калі не памыляюся, 2005 год, правда? Black Edition выходзіў. А не, Black Edition выходзіў у 7-м. Класічная версія выходзіла ў 2005-м. Most Wanted. Что такое? Памульцы не працуюць, уперусь ён мяне. Стаіць зараз папірок. Так, добра, кавалак мы той зрабілі. Бляха, людзі, ну зрабіце хоць што-небудзь з падгрузкай гэтых гор. Няўжо так цяжка? А то яны кавалкамі малююцца. О, зараз з правага боку, бачыце, тое самае. Тьфу, ёб твою мать, словаччына, недаробленая. Так, ну что, хлопцы, ўжо хуценька мы даедзем до конца, лічы. Я спадзяюся толькі, што будзе 100% без усялякіх сюрпрызаў. 99, дзе мы заебемся шукаць гэты вось кавалачак на одну адсотку адсотка. Я бачу ўжо апошні кавалак. Готово. Паузімся. Так, піл. А я взагалі з 2009 граў, навучаўся на 9 класе, у мяне з'явіўся камп'ютер, то быў не мой, а маіх бацькоў. То браў, калі дазволена. Асабіста ўжо з'явіўся на першым курсе.
Зразумеў. Не, у меня з'явіўся свой комп ужо пасля сканчэння універу. І то ён дастаўся мне разам з жонкаю. У спадчыну. Камусьці там кватэра, ўсё такое, мне камп'ютар. Гэта быў, чакаю, які гэта год быў? 2006? Не, 2005. Зараз жонка з'явіцца на стрім і скажа, блядь, ты дату не памятаеш, паскуда. Калі мы з табой ажаніліся. Так, глядзім. Словаччына. Давай. Угоршчына, Словаччына 100%. Ну што, віншую вас, сябры. Бачыш, з'явілася не паскуда. Ай, добра. Дзякую вялікі, што зайшлі, паднялі мне настрой. Са Словаччынай мы скончылі. Я лічу, што на гэтым і стрым можна сёння скончваць. Дзякую, Анюта, я табе таксама кахаю. Што, як заўсёды, калі што, на наступны тыдні мы пачнем стрыміць God of War Ragnarok у аўторак і ў чацвер. У астатнія дні ў нас будзе танкі. Вось, пакуль пройдзем гэтую сюжэтку, я лічу, што гэта спатрэбіцца тыдні 3. Нямецчыну мы зробім на 100%, і ў нас застанецца Польшча і Угоршчына. І мы іх закрыем на стрымах. Гэта будзе 2 стрымы. Вось, і далей мы ўжо працягнем пляць гэтыя дадатковыя дапаўненні, бандлы, гэтак далей, каб атрымліваць застаўшыеся дасягненні. Карацей, усім велічэзны дзякуй за вашыя падабайкі і то, што былі сёння са мною. Як заўсёды, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну. Мы з вамі сустрэнемся заўтра, а заўтра ў нас ажно 2 стрымы будзе у раніцай. Дзякуй, Філ, табе таксама добрага дня. 2 стрымы раніцаю будуць танкі, увечары будзе SnowRunner. Таму далучаць, калі будзе у вас такое жаданне. І ўсім, як сказаў Філ толькі што, добрага дня, да пабачэння, да заўтра.